Смачныя каляды. Трэці выпуск смачных калядаў здымаем у вышэйшай духоўнай семінарыі, а дакладней там, дзе вучацца семінарысты падрыхтоўчага курса. Слава Христу! Шчыра вас вітаю і запрашаю на першы курс вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні і Пінску. Будзем разам гатаваць смачныя вігілійныя стравы на каляды. Але найперш запрашаю вас у найважнейшае месца, у нашу капліцу, дзе ёсць жывы і сапраўдны Езус Христос. Менавіта тут, у гэтым месцы, распачынаецца дзень кожнага семінарыста, які тут праходзіць свой першы курс. Ад малітвы, ад сустрэчы з Панам Езусам, ад Эўхарыстыі. На працягу дня таксама ёсць пэўны час, прызначаны на малітву таксама індывідуальную, але перадусім супольнасную малітву, малітву літургіі гадзінаў, адарацыю Найсвяцейшага сакраменту і, канешне ж, вячэрнюю малітву, якая заканчвае дзень. Таксама вельмі важнай практыкай у духоўным жыцці семінарыстаў з'яўляецца медытацыя над Божым Словам, над Святым Пісаннем. Мы цяпер знаходзімся у аўдыторыі імя святога Іана Паўла II. Тут семінарысты вучацца такім прадметам, як уводзіны ў семінарыйнае жыццё, уводзіны ў духоўнае жыццё, святарская культура, таксама пазнаюць Біблію, як правільна яе чытаць, уводзіны ў чытанне Бібліі, і нават ёсць пэўныя уводзіны ў філасофію, якую яны будуць вывучаць толькі ў семінарыі. Тут менавіта у гэтым класе прыходзіць выкладчык і праводзіць лекцыі. Лекцыі таксама праводзяцца онлайн пры дапамозе розных сродкаў. Дайте небесны росы з вышыня, хмары спашыце Бога Месію, гнев справядлівы устрымай свой ойча, на твою літасць спадзявацца хочам. Яны спяваюць, я там на тых самых праігрываю, неяк так. Добра, то пойдзем далей. А цяпер мы знаходзімся ў вельмі цікавым памяшканні. Калі мы заходзім у яго, на дзвярах напісана «кавярня», але гэта не зусім так. Гэта шматфункцыянальны пакой. Паглядзіце, гэта не толькі кавярня, то бок месца, дзе семінарысты могуць сабе прыгатаваць каву ці таксама гарбату. Гэта таксама бібліятэка. Тут знаходзіцца шмат цікавай духоўнай літаратуры, таксама той літаратуры, якая патрэбна на штодзень семінарыстам падчас вучобы. Менавіта тут семінарысты глядзяць фільм, каб потым умець яго абмеркаваць. Бо гэта таксама вельмі важна — выкарыстоўваць сучасныя сродкі дзеля евангелізацыі. Я знаходжуся цяпер тут не выпадкова. Менавіта за гэтым сталом, накрытым белым абрусом, збіраюцца усе біскупы нашай краіны на канферэнцыю, на сваё паседжанне. Вось я цяпер знаходжуся на месцы старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, біскупа Олега Буткевіча. Насупраць, а не скажу вам, няхай это будзе таямніца. Капліца адарацыі Найсвяцейшага сакраменту — гэта тое месца, дзе кожны семінарыст можа ў любы час прыйсці да Езуса Эўхарыстычнага і выказаць яму ўсё тое, што знаходзіцца ў ягоным сэрцы. Гэта асаблівае інтымнае месца сустрэчы кожнага з Езусам.
Мы знаходзімся ў сталоўцы, у тым месцы, дзе семінарысты разам з іх настаяцелямі супольна спажываюць ежу. Гэта месца, у якім асаблівым чынам бачная супольнасць, бо прыём ежы заўсёды супольны. За гэтым сталом і не толькі семінарысты, але таксама нашы іерархі, біскупы, сабраныя на канферэнцыі каталіцкіх біскупаў на паседжанні, таксама збіраюцца тут разам. Браті любові, раз Христа Пана нашого. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Але прыступаем да прыгатавання страваў на вігілію Божага нараджэння. Гатаваць па рэцэптах нашых слухачоў будуць семінарысты падрыхтоўчага курса вышэйшай духоўнай семінарыі. Хвала Христу! Меня зовут Евгений Заневский, и мы почнем нашу готовку с оладий. Вот. То хіба можна розпочинати? Перше, що ми зробимо, це розоб'ємо кейку. Так, він вже у нас є. Так само добавимо трохи солі і сахару. Так, після ми праз сіта ми засипемо муки. І так само добавимо криху соди. Вливаємо кефір, каб це було трохи густіше, ніж сметана. На пательню добавим трохи масла, как у нас наши оладки у будочки не пригорели. Вот, и первую оладку мы уже отправляем. Первые оладки у нас приготовились. Мы их выкладываем на талерочку. И наступные Теперь мы будем готовить кисель. Вот, для этого нам потрібно буде літр води. Чекаться, поки вода закипить, і після добавить журавлины и так само довести воду до кипения. Ось наша вода закипела. Теперь мы у яе добавим журавлины, 2 ложки. Так само трохи почекаємо, поки вода закипить знову. Теперь мы сдымем с плиты наш будущий кисель и пропустим его праз туршлаг. Снова мы переливаем ее у кастрюлю, ставим на плиту и разводим водой крахмал. Теперь мы этот крахмал льем у наш кисель, как он загустел. Почекаем еще трошки, поки он покипить, и он будет уже готовый. Які у вас традиції вдома були зв'язані з вігілією? Було щось особливе? Може, не було нічого особливого, бо кожна сім'я підкладає тое ж сено під обрус, ставить некую маленькую шопку, так само готуюць вось гэтыя 12 страў на гэты стол вігілійны. Не ведаю, як усе, але мы хадзілі вось на вячэрнюю імшу пастэрку, прыносілі таксама свечку з касцёла з бэтлемскім агеньчыкам і маліліся на пачатку, ламаліся аплаткам, і гэта быў такі круг сям'і. І быў такі вечар, дзе гэта ўсё утульна, гэта ўсё па-свойму. Кісель тым часам гатовы, а мы пераходзім да наступных страваў. Хвала Христу, меня зовут Максим. Сегодня мы с вами будем готовить макароны. Вельми простый рецепт, мы его не знайшли в архиве Радио Мария. Але это наш рецепт, вельми просто. Это макароны ракушки.
А таксама будзем гатаваць куцю ад шаноўнай спадарыні з вёскі Негарэлага Ярмак Ліліі. Спатрэбіцца вада на макароны. Воду трэба падсаліць і будзем чакаць, калі вада закіпіць, каб закінуць нашы макароны. Кідаем нашы макароны. Робім трохі меншы агонь. Пакуль вода закипит, мы подрыхтуем наступные ингредиенты. Нам спотребится морковка, чесник и цибуля. Морковку натрем на тарцы. Шмат нам ей не спотребится. Мелко нарежем цибулю, и она нам спотребится поздней. Вігілійны вечер у нас запланаваны на 16 снежня. До нас павінен будзе прыехаць арцыбіскуп Мінска-Магілёўскі Юзеф Станеўскі. Гэты вечар плануем мы правесці разам. Клеркі, нашы выхавацелі. 17 снежня распачынаюцца канікулы. Гэта апошні вечар, калі мы можам яднацца ў гэтым 2021 годзе. Мы да яго рыхтуемся вельмі адказна. Будуць спевы калядныя, таксама будзе вігілійны стол, мы ўсе разам нашай маленькай суполкай, нашай маленькай сям'ёй сядзець разам, будзе ламанне аплаткаў і складванне пажаданняў на вось гэты будучы год, які будзе нас чакаць. Тым часам макароны амаль што гатовыя. Зараз мы воду зальем і будзем рыхтавацца да наступнага этапу. Наступный этап у нас такие. Ставим на огонь нашу пательню, добавляем олей, додаем спочатку цибулю, добавляем нашу морковку, выдавливаем чеснок. Добре. Давай. Теперь противень смажем маслом и будем выкладывать наши макароны. На макароны выкладываем морковку и цибулю. И теперь ставим в духовку. Покидаем наши макароны на хвилин 5 в духовце и натрем сыр. Теперь сверху посыплем сыром. Еще на 5 хвилин в духовку. Дзень семінарі распачынаецца ў 7:01 раніцы. Это пад'ём. Кожны дзень ёсць чалавек вызначаны, які будзе падымаць людзей. Это дзяжурны. У 7:30 распачынаюцца нашы ранішнія малітвы. Малітва складаецца, што мы молімся на брывяры. Это медытацыя, разважаем над Словом Божым на дзень. І таксама о 8 гадзіне распачынаецца святая імша. Пасля святой імшы у нас снеданне. Пасля снедання ідуць выклады. А цяпер будем гатаваць незвычайную куцю, і гэта нам спатрэбіцца рыс і разынкі. В воду добавляем ложку меду и добавим промытый рис. Смачныя пахі прывабілі госця. Это вам завтра. Надо выліваць прыкладна сярэдні агеньчык, каб это не падгарала. Вось, гэта ўсё трэба трымаць на пліце колькі там 20 хвілін, так, наколькі памятаю. І ўсё. Экспрэсіі трэба. Бо памятаце, што любяць тэлегледачы? Вось, Максим, мы з табой глядзім X-Factor. Кого выбіраюць людзі? Не того, хто прыгожа спявае, хто там цудоўныя галасы, а того, хто як выйдзе, як гэты Панченка, як Максим, там, чи які вийшов тот самий, ту там веселу таку пісню співав про любов. Все, ён купіў ўжо ўсіх. Тым часам рис у нас приготовався, зараз ми його процедимо і додаємо наступні інгредієнти. До рису додаємо курагу, орехи, розинки, і мак.
як жа жыцця наша без макаў. Усё гэта перамяшаем. Нагадваем, што ўсе вігілійныя рэцэпты можна знайсці на сайце Радыё Марыя, аўдыятэка «Смачныя каляды». Падпісвайцеся на наш канал, каб званочак нагадаў вам пра наступны выпуск, які будзе ў дабрачынным каталіцкім таварыстве «Карытас». Вось такія стравы ў нас атрымаліся. Цудоўныя аладкі, цудоўныя куцякі, сель, таксама макароны. Жадаем вам шчаслівага Божага нараджэння, дабрабыту. Няхай Пан Бог благаслаўляе вас, і хай гэты наступны год будзе для ўсіх нас радасным і прыносіць толькі шчаслівы лёд. Смачныя каляды.